Узгадаем нават, што славяне, само слова са словам slave, раб у ангельскай мове. Далей у нас пачынаецца яшчэ горшае паходзіць. Потому што самым выгадным таварам, безумоўна, былі рабы. Хтосьці проста быў садыстам, хтосьці напоўніцу карыстаўся правам першай ночы. Прывітанне. Гэта падкаст «Гістфак» на палатно медыа. І сёння мы будзем размаўляць пра тэму, якая можа здавацца нейкай далёкай і недатычнай да нашай гісторыі. Пра няволю і рабства. Ці можаце вы ўявіць, што вашыя далёкія продкі таксама маглі быць рабаўладальнікамі або рабамі? Тым не менш, цалкам верагодна. Мяне зовут Дар'я Палынская, са мной у студыі Алесь Кіркевіч. Прывітанне. Прывітанне. Уласна, мне здаецца, што рабства гэта ў нейкай ступені цалкам такая арганічная і нармальная рэч для такіх феадальных часоў. Ну, уласна, да, тут ёсць такая вот гістарычная замануха, што калі мы кажам рабства, нам здаецца, што это нешта пра Афрыку, пра Паўднёвую Амерыку, пра Індыю, Пакістан там ці штосьці такое, але гэта абсалютна пра нашу гісторыю, таму што все апошнія там 2000 гадоў нашай гісторыі нашы продкі сутыкаліся з тэмай рабства, і это была абсалютнай нормай, таму што галоўная каштоўнасць гэта не золата, срэбра, футры і ўсё такое. Галоўная каштоўнасць это чалавек, і галоўная мара чалавека валодаць іншым чалавекам. Ну і калі так пачынаць, умоўна кажучы, так, з такого асацыятыўнага шэрагу, калі мы сабе ўяўляем знакамітую карціну Васніцова «Тры віцязі», калі там стаяць там Алёша Паповіч, Ілья Мурамец, Дабрыня Нікіціч, то па-харошаму, калі яе перавесці з рамантычных катэгорый у гістарычныя, гэтыя рыцары б зваліся які-небудзь там Вальдэмар, Олаф і які-небудзь Вульф, а за імі яшчэ былі вереніцы рабов. Таму што калі мы кажам пра старажытную Русь, гэта акурат пра рабства, пра валоданне чалавека чалавекам. Нават Герадот у сваёй гісторыі, калі пісаў пра неўраў, которых асамляюць там з племянамі, которые жылі на тэрыторыі сучаснай Беларусі, пісаў, што таксама, як і скіфы, ўжо ведалі рабства. Ну так, это тэма антычнага рабства, але да нас яна прыйшла ў такой вот форме ўжо апісанай і больш-менш вядомай акурат у часы Русі, то бок гэта там 10-11 стагоддзе. І Русь найперш это была не дзяржава, не нейкае там княства, каралеўства, это была акурат карпарацыя, як зараз кажуць навукоўцы, карпарацыя гандлёвая, якая займалась гандлем рознымі рэчамі. Канешне, часам кажуць там футрамі, там сабалямі, куніцамі, бабровымі футрамі. Але найперш рабамі, таму што это был самы выгадны тавар, который просто мог быць на той час. Ну, умоўна кажучы, калі у тебя ёсць дзялянка, і ты ведаеш, што этой дзялянцы можна збіраць грыбы, ягады, а яшчэ там ёсць нафта. Ну, конечно, ты будзеш дабываць нафту, а не займацца зборам лісічак. Ну і тое ж самае было з варягамі, вікінгамі, якія былі асновай этой Русі. Калі яны ведалі, што на гэтай тэрыторыі можна вылавліваць славян, рабоў, і выгадна іх прадаць у Болгары, альбо завесці ў Візантыю, альбо яшчэ куды-небудзь пусціць і атрымаць за это хорошы гешэфт, то навошта як бы ім займацца чымсьці іншым. Чаму уласна зараз і кажу, што Русь да Ўладзіміра гэта не дзяржава ў звычайным разуменні слова з межамі нейкімі там законамі. Это карпарацыя, і кантралявалі вікінгі найперш свае цэнтры кшталту Кіева, кантралявалі гандлёвыя шляхі, як, напрыклад, Падняпроўе, Падзвінне, і тыя лагістычныя хабы, дзе в тым ліку утрымлівалі і рабоў. І вось, напрыклад, Гнездава, каля Смаленска, там вядомыя пахаванні, там каля 5000 асобаў ляжыць. І это акурат была база для захоўвання этых рабоў, которые прызначаліся для гандлю. І, канешне ж, тавар часам псаваўся, калі так цынічна казаць, а рабы часам паміралі, і таму там іх і хавалі. Ну, вось, дарэчы, да, у хроніках таксама можна, ну, нават не ў нашых летапісах, але там замежных, таксама ёсць, што, вот, напрыклад, той же самы шлях в зварах грэкі, ён суправаджаўся такімі спецыяльнымі стаянкамі. Вот якраз, каб тыя самыя рабы маглі адпачыць, пасядзець там, і так далей. Але нашыя князі, вот, ну, окей, не толькі ж вывозілі, але нашыя князі таксама хадзілі самі за рабамі. Той же самы божачкі, як яго завуць, Глеб Менскі, да, это вот у нас 12-13 стагоддзе, і у нас Мінск і Друцк узгадваюцца як такія крупнейшыя цэнтры для гандлю. Лагістычныя хабы для ператрымкі. Да, здавалася б, да, такія сціпленькія. Ну так, і насамрэч гэта тэма яшчэ больш старажытная, канешне, у нас вот узгадала тэму антычнага рабства, она больш старажытная за вікінгаў, таму што яшчэ часы готаў, часы Германаріха, уласна, адкуль у нас вот весь этот шалёны поток рымскага срэбра і золата.
ну, ясно, что есть такая прыгожая легенда про бурштыновый шлях, маўляў, праз нас шоў бурштын, но але не бурштынам адзіным, потому что самым выгодным таварам, безумоўна, былі рабы. І менавіта, калі у нас археолагі знаходзяць такія пафасныя рэчы, класныя, дарагія ўпрыгожванні, вялікія скарбы, азіянкаўскі скарб. Вот, дарэчы, мінулы выпуску пра грошы мы пра яго казалі. Хутчэй за ўсё, на 90% можна сабе ўявіць, што з вялізнай верагоднасцю гэта грошы за рабоў, грошы за жывы тавар, які потом перапраўляўся на ўсходнія і паўднёвыя рынкі. Узгадаем нават, што славяне роднасныя, само слова са словам slave, раб у ангельскай мове. Это абсалютная невыпадковасць, таму што менавіта нашыя тавары былі найперш багатыя, нашыя краі былі найперш багатыя людзьмі, рабамі. Чаму ў вікінгаў атрымалася? Таму што яны былі лепш арганізаваныя ў мілітарным плане, і ты можаш сабе арганізоўваць проста такія сафарі на гэтых тэрыторыях. Калі тут няма цэнтралізаванай дзяржавы, калі тут нізкая вайсковая культура, то ты можаш гэтых людзей атлаўліваць і пускаць іх уласна у продаж, на гандаль. Ну і ў гэты перыяд нашы, умоўна, людзі, которые жывуць на гэтых тэрыторыях, которые становяцца рабамі, яны абсалютна бяспраўныя. Тая самая, дарэчы, гісторыя з Рагнедай, которая не хотела выходзіць замуж за Владимира, тая самая фраза «не хочу выйти за рабыцюся», не да? хочу разуть и рабыніча, потому что ён быў сынам ключніцы Малуша, которая была рабыня, она была не свабоднай жанчынай. Вось, але ён як бы прабіўся, атрымліваецца. І далей у нас уже, калі пачынаецца перыяд уже некага такога больш цывілізаваны, то бок ужо фарміруецца тое самае Вялікае княства Літоўскае, рабства, яно ўжо пераходзіць трошечкі больш такі легальны, напэўна. Ну, вось, все ж таки, я бы забежал трошки далей, до Великого княства, потому что упорядкаванне всего этого пачалось трошки раней. Вот, «Русская правда», унармаванне, і, здаецца, уже ў 13 стагоддзі узгадваецца... Да, што за згвалтаванне рабыні ты павінен заплаціць 1 срэбную грыўню. Ну, да, то бок чалавек, як бы, не проста маёмасць, але ты все ж таки маеш нешта заплаціць, калі ты зарабіў крыўду гэтаму чалавеку. Ну, але не чалавеку, а уладальніку гэтага чалавека. Да, ёсць нюанс. Моманты. Як оно было ўсё ў ВКЛ? Ну, мы ведаем па статутах, правильно? Ну, нават не па статутах, глядзі, ВКЛ у нас пачынаецца з таго, што, умоўна, сама гэта ўся зямля, яна пачынае станавіцца прыватнай уласнасцю. Прычым дзяржавы, персанальную і таксама царкоўную. Ну, это еще до статутов. Это Казимир, судебники Казимира, и потом уже статуты Великого княства. Да. І якби першая, напэўна, у нас такая легалізацыя гэтага, это еще 1447 год, судебнік Казимира вось гэты. То бок ён уже усталёўвае нейкі тэрмін, што кшталту, калі селянін пражыў на зямлі 10 год, то все, яму ўжо нельга нікуды сыходзіць. Але гэта все адно іншая тэма. Гэта не класічнае рабства, гэта уласнасць на зямлю, а чалавек уже прикреплен да зямлі. Он можа быць пахожым альбо не пахожым, он можа альбо перасоўвацца, альбо не можа перасоўвацца. Але вось цікава зноў жа. Вот уявім сабе чалавека таго часу. Ён же не будзе, он не такі мабільны, як зараз. Он не будзе перасяляцца кожны год ці кожныя 5 гадоў у іншую мясцовасць. Зразумела, што калі он жыве на гэтай зямлі, он да яе прымацоўваецца, он там разбудоўваецца, і ён патрошкі просто застаецца прымацаваным да гэтай зямлі. Але все адно былі ж розныя катэгорыі. Была тая ж челядзь беспраўная. У 14-16 стагоддзі яны якраз такі афармляюцца. Гэта беспраўныя, гэта па сутнасці і былі рабы. То бок яны не мелі права ўвогуле нічога. Ім давалі нейкае месца, дзе яны жывуць, нават гэта магла быць нейкая будка там у полі умоўна, да? І ім давалі месячыну. То бок умоўна гэта нейкая такая плата ежай, зато, ну, просто каб яны вытрымалі. Былі ўжо сяляне, потым у нас з'яўляецца пахожыя і непахожыя, то бок тыя, которые могуць кудысьці паехаць і не могуць. Ну і служкі, гэта ўжо такая, тыпу, трошки элітная. Ну, сяляне тоже хлопы, халопы, тое, што мы больш ведаем. Челядзь, наогул, першапачаткова, наколькі я памятаю, гэта все ж таки былі, это быў здабытак падчас вайсковых паходаў. То есть ты ідзеш вайсковы паход, береш сабе палон, і это вот і ёсць челядзь. Роднасная з ангельскім словом child, то бок, ну, дзіцёнак, не самастойны чалавек, который там не мае праву такого паўнавартаснага чалавека. А халопы, хлопы, это все ж таки залежныя, але, ну, люди так ці інакш, которые маюць нейкую там сваю маёмасць там. Ну і вот у нас ёсць статут 1529 года, які ўжо канкрэтна ахарактарызоўвае вось гэтыя
падняволеныя, ну, недарэчна казаць рабства, окей, такія максімальна няўдалая сітуацыя прыгону. То бок это у нас ёсць 4 сітуацыі. То бок першая это ёсць удалая сітуацыя прыгону. Окей. То бок это у нас людзі захопленыя ў палон падчас вайны, потым людзі, которые уступілі ў шлюб з рабынямі, напрыклад. Так, калі ты селянін, ты уступаеш у шлюб з рабыняй, ты гуляеш сваю свабоду. Таксама становішся гэтым несвабодным чалавекам. А яшчэ адна катэгорыя гэта калі ты зрабіў нейкае крымінальнае злачынства і замест таго, каб цябе пакараць горлам, да, табе даюць такое пажыццёвае рабства. Ну, але я все ж таки настойваю на тым, што это адрозная, варта это разумець. Это адрозная сітуацыя ад чорнаскурых рабоў на плантацыях, от которых мы сабе уяўляем, которые збіраюць каву альбо штосьці абрабляюць. Это чалавек, які жыве на сваёй зямлі, які мае свой дом і які мае пэўныя правы все ж таки. А вось былі, як вось апісвае наш гісторык, найперш ж такі гісторык у дадзеным кантэксце, а не там дэпутат ці прапагандыст Ігор Марзалюк, былі рабы абсалютна класічныя, якіх нават у 16 стагоддзі здабывалі белыя мурыны. Белыя мурыны, маскалікі іх называлі. Вось ён апісвае гісторыю Магілёва, то бок як гісторык, як археолог, да яго ўсё ж такі можна прыслухоўвацца. Ён апісвае цікавую сітуацыю, што у 16 стагоддзі, памалясь, пасля царквы, магілёўчане ехалі на здабытак рабоў і забівалі мужчын, але, напрыклад, жанчын і дзяцей бралі сабе ў рабства. І чалавек, мешчанін, мог мець, напрыклад, такого раба альбо рабыню. Найперш, напэўна, для такіх дробных патрэбаў, это магла быць там альбо пакаёўка, альбо нейкі чалавек для нейкіх даручэнняў, але гэта чалавек, які нічога не меў і цалкам залежаў ад свайго гаспадара. Што цікава, наколькі я помню гэтых рабоў таксама, да, то бок это у нас былі ўсе з Маскові, там са Смаленшчыны, напрыклад, яны прыцягнутыя. У іх, калі іх прадавалі, была такая рэч, што іх маглі прадаваць камусьці ў палон, вот іх захапілі, да, гэтыя казакі умоўна, іх захапілі, прадалі і прадавалі з канкрэтнымі умовамі, напрыклад, на 3-4 гады. І пасля гэтага тэрміна яны мусілі ўжо стаць свабоднымі. А некаторых прадавалі навечна, але з такой гаворачкай, што калі раптам знойдуцца сваякі і заплаціць выкуп, то тады можна адпусціць іх дадому. Ці памятаеш ты кошты? Таму што, па-мойму, 2 капы грошаў. Ад 2 до 5 каштавала здаровая жанчына, а падлеткі там, па-мойму, штосьці адна. Ну, то бок, але адна капа гэта ў нас вол або нармальны такі прыстойны конь. Ну, то бок... Хорошая цена. Ну, то бок гэта кошт за чалавека, як фактычна рухомы гаспадарчы інвентар, будзем называць это так. Ну, так. Але было забаронена мець рабоў па статуце ВКЛ з ліку жыхароў ВКЛ. То бок ты мог сабе здабываць недзе на іншых прасторах, тым больш на варожай тэрыторыі, з Маскові мы заўжды ваявалі. Это была варожая зямля. Як і маскавіты. Зрэшты, уводзілі ўвесь час нашых продкаў да сябе ў палон. Уласна, адкуль яны здабывалі там добрых майстроў, там хто будаваў ім вот все гэтыя цуды архітэктуры і таму падобнае. Так і мы карысталіся такім вот вайсковым правам браць сабе рабоў, нявольнікаў. Ну, але статут 1588 года, ён ужо гэта як бы прыкрывае, і ўжо як бы там знікае вось гэта вызначэнне нявольнік, а ўжо з'яўляецца вось гэтая чэлядзь. То бок всё, ўжо як бы максімальна, ну, не лібералізацыя, але нейкае такое трошки прагрэс адбываецца. І потым, па-мойму, да часоў расійскай імперіі, у прынцыпе, ўжо можна казаць, што ну, неяк всё трошечкі выраўніваецца ў лепшы бок. Людзі атрымоўваюць больш правоў, з'яўляецца вось гэта іншая сістэма гаспадарання, да? То бок ты там павінен ўжо там не дань плаціць канкрэтна, а там з'яўляецца паншчына, у цябе з'яўляецца свой час. Ну, трошечкі больш магчымасцяў. Ну, все могло б лібералізавацца па-харошаму яшчэ падчас рэформаў Станіслава Панітоўскага, то бок напрыканцы 18 стагоддзя. То бок калі б не падзелы Рэчы Паспалітай, наша дзяржава хутчэй за ўсё з вялізнай верагоднасцю пайшла б шляхам Аўстрыі, Прусіі, Францыі і гэтак далей, то бок в той ці іншай меры адмена прыгона. Як было ў гэтых еўрапейскіх дзяржавах? Прыгон альбо адмянялі, альбо яго проста абмяжоўвалі, але в кожным разе сяляне маглі перасяляцца ў гарады, здабываць адукацыю, урэшце ехаць у новы свет, ехаць у тую ж Амерыку, скараць новыя землі і быць ужо свабоднымі людзьмі. А ў нас падзелы Рэчы Паспалітай прыходзіць Расія. І адбываецца вот это вот змрочны час, 19 стагоддзя, калі ўжо большасць сялянаў Еўропы, яны свабодныя,
свабодныя, яны могуць накапліваць капітал, могуць будавацца, развіваць сваю бізнесовую дзейнасць дробную, так? А у нас это час максімальнага, скажем так, максімальнага загону людзей у стойла, калі так груба вельмі казаць. Таму што гэта абрізанне правоў, і гэта час, што вельмі важна. Калі памешчык меў права не на зямлю, на якой жывуць людзі, а меў права на чалавека. Як пісалі, што вось там в петербургскіх газетах на тых же самых старонках ёсць аб'явы пра продаж сабак, а на тых же старонках аб'явы пра продаж людзей. Прадам там такую-то, прадам такого-то, і вось калі ласка табе. І гэта вот найбольш змрочны час, і гэта тое, што, магчыма, шмат у чым абумовіла і свядомасць, псіхалагічны тып і псіхалагічныя траўмы як нашага народа, так і тых жа украінцаў, саміх расіян. Таму што вось гэтае рабства, оно было, атрымліваецца, зусім недаўна. Ну так, і што самае найгоршае, мы ж не можам казаць, што вот Александр II выдае гэты свой дэкрэт і адмяняе прыгон, але па факце, ну, нельга казаць, далей прыйшла ў нас савецкая ўлада. То бок, ну, яшчэ да савецкай улады. Давай пра царскія часы трошкі паговорым, таму што расійская імперыя была вельмі цікавай дзяржавай. Она нібыта была еўрапейскай імперыяй з аднаго боку, а з іншага боку такім азіяцкім царствам крывадушнасці. Таму што, напрыклад, вядомы указ, здаецца, Мікалая I, калі ён забараняў грамадзянам падданым расійскай імперыі мець чорнаскурых рабоў. Маўляў, што ну мы ж не такія вось, як гэтыя вось на западзе, мы не такія, як брытанцы ці французы, але сваіх рабоў можна было мець. І ёсць безліч апісанняў таго ж 19 стагоддзя, як это все жахліва выглядала. Пра пыткі там розныя, да? Пра і... пыткі. Этых апісанняў безліч, таму што это ўжо эпоха мемуарыстыкі, эпоха, калі захаваліся судовыя архівы, калі ўжо былі судовыя цяжбы пра ўсё гэта. І селянін у рэшце рэшт мог дайсці да Менска альбо да Вільні, да нейкага губернскага цэнтра і напісаць скаргу. І там часам раскрываліся абсалютна жахлівыя акалічнасці, што хтосьці трымаў сабе там на падвале прыватны гарем, хтосьці проста быў садыстам, хтосьці напоўніцу карыстаўся правам першай ночы. І гэта быў сапраўдны змрок. Вось. І, ну, напэўна, гэта ўсё ж такі вот вельмі далося ў знакі нашым людзям. Тая ж рэкрутчына, это ж страшная рэч, калі забіралі ў рэкруты. Чалавека забіралі фактычна на ўсё жыццё. То бок ты сабе жывеш, ты сабе, можа быць, ты малады, крепкі хлопец, маеш маладую жонку, уже, можа быць, маеш дзяцей, а п'яны памешчык пад вот этим делом, у него дрэнны настрой, напрыклад, он прайграўся в карты, і он прыехаў, выстраіў всіх здаровых мужчын са сваёй вёскі, которым належала, і кажа, ты пойдешь в рэкруты, ты пойдешь в рэкруты, бо памешчык валодаў асобай чалавека, валодаў ягоным лёсам фактычна. Рэкрутчына спачатку было 25 гадоў, потом знізілі до 10, здаецца, гадоў. Але в кожным разе чалавек, нават калі вяртаўся з гэтага расійскага войска, это быў ужо стары, стомлены чалавек, яго часам ужо не пазнавалі ў гэтай вёсцы, альбо он мог зусім не вярнуцца. То бок гэта быў такі прысуд чалавеку фактычна на ўсё жыццё, і гэта вызначаў адзін чалавек, гэты памешчык, который меў такое юрыдычнае права размяркоўваць вось лёс іншых. Ось. Ну і здаецца, у 1861 годзе, 1861 все это павінна было скончыцца, таму што адмена прыгоннага права. Але атрымліваецца, што ненадоўга, бо далей у нас пачынаецца яшчэ горшае, паходзіць, у нейкім сэнсе. Былі гэтыя гады тыпу рэформаў, сталыпінскія рэформы, калі нібыта в Петербургу там пры цары зрабілі ставку на селяніна, на свабоднага селяніна, каб он багацеў, з'явіліся сялянскія банкі, то есть тое, што нельга было уявіць раней. Селянін мог взяць крэдыты, грошы, каб развіваць свой бізнес і камерцыю. Але далей Савецкі Саюз. Тая самая моя любимая гісторыя з пашпартамі у калхозах, напрыклад. Ну, то бок, калі папросту не выдавалі, напрыклад, докі, і ты не мог нікуды выехаць і не мог змяніць работу і так далей. Ты просто, ну, у нейкім сэнсе гэта таксама абмежаванне свабоды, гэта вызначэнне, што ты маеш рабіць, гэта таксама нейкая форма такая прымусу. Ну, вось, да, 20-е стагоддзе гэта час вот гэтых сацыяльных эксперыментаў, і вось савецкі эксперымент, ён просто даўся ў знакі нашаму сялянству, таму што это фактычна было вяртанне прыгона. Калі ты не можаш з'ехаць са свайго места, ты не маеш паспарта, ты не маеш грошаў, як такіх, таму што ты працуеш за працадні, і ты там зрабіў пэўную норму працы, і ўжо за наступную норму табе даецца там пэўная мера альбо зерня, альбо бульбы, альбо яшчэ чагосьці. То бок, ну, ты ніхто, атрымліваецца, так?
Ну окей, а калі мы кажам на завяршэнне ўжо, да, давай будзем закруглівацца. Сёння сучасны прыгон, сучаснае рабства, мы не можам казаць, што яго няма. Ну, мы не можем сказать, что это рабство, потому что вот колгасная система, конечно, это не рабство в полном разумении, альбо там история тех же остарбайтеров подчас немецкого панавання, подчас войны, якіх угонялі на працу. То бок, з одного боку чалавека без яго волі гоняць кудысьці на працу, але з іншого боку ён можа там апранацца, ён можа выходзіць у горад, ён мае там свой рацыён, а шмат хто, ну это асобная тэма для асобнага выпуска, шмат хто ўзгадвае тыя гады остарбайтерства як найлепшыя гады ў сваім жыцці, тому што тыя людзі пасля вярнуліся ў Савецкі Саюз. Гэта форма несвабоды ў кожным разе, як і калгасны гэты лад. Зараз, як не дзіўна, мы ўступілі ў 21 стагоддзе, але ў рознай форме вось гэтая форма панавання чалавека над іншым чалавекам, яна захавалася. Нам это цяжка сабе ўявіць, але добра, зірнем вось на сучасныя нашы рэаліі. Забор у войска, то есть прымусовая вайсковая служба. Хацелася б, каб яна была гонарам для таго чалавека, які служыць, але абсалютная большасць маладых людзей у Беларусі ўспрымаюць гэта як форму рабства. 2 гады з табой робяць все, што заўгодна. Ты робіш тое, што табе кажуць, і ты за гэта не атрымліваеш грошаў, і ты не распараджаешся сваім лёсам. Прымусовае размеркаванне. Тое самае, ты не распараджаешся сваім лёсам, а табе гэта даносіць як нейкае сацыяльнае дабро. Але ты можаш адкупіцца. Але вось зноў жа, вось это вот вельмі цікава, што праз 1000 гадоў, праз 2000 гадоў ад часоў Герадота, ты пра неўра ўзгадвала яшчэ адгалоскі антычнага рабства на нашых землях, і да сёння атрымліваецца, што гэта сапраўды, ну вот тэма рабства суправаджае нас, і гэта надалей самая галоўная мара чалавека. Мара чалавека валодаць іншым чалавекам. І мы все з гэтым жывем. Сумнае заканчэнне такое. Ну, такое. Як ёсць. Сябры, дзякую за прагляд. З вами быў падкаст «Гістфак» Дар'я Палынская і Алесь Кіркевіч. Будзем удзячныя за лайкі, падпіскі. І, калі ласка, не забывайце пісаць у каментарах пра тыя тэмы, якія вы б хацелі ад нас пачуць. Можаце з намі спрачацца, крытыкаваць, з радасцю адкажам на вашы каментары. Да новых сустрэчаў. Да пабачэння. Да пабачэння.